Дык што цябе прывяло да думкі таго, што ты павінен гуляць у Elden Ring? Настолькі, што ты бярэш мой Xbox зараз пасля запісу. Гэта зараз пачынаецца. Так, кат, погнали першы гікаўскі пісаць. Калі вы пачалі глядзець адсюда, ведаеце, што у нас есть эксклюзіўная частка для патрыёна. У ёй мы распавядалі нашим элітарным патронам пра найлепшыя Ежу. стравы, да, лепшую закусь под бухло і што у нас там з нашымі эссе. Так. Дык вось, што мяне натхнула. Напихнула. Напіхала. Я не ведаю, я Піхае табе маленне. Слухай, я сидзеў сёння, глядзеў нейкі відос по Dragon's Dogме другой, і я такі: я хочу што-небудзь пагуляць цікавае, але я не хочу нічога набываць. Вось, бо на дадзены момант, ну, я згадаў, што у тебе есть Elden Ring, я табе адразу напісаў, і ў выніку я забіраю у тебе Xbox Таму што пасля запісу. Таму што мы не разабраліся, не, яксьці можна даць табе мой Яксьці аккаунт, можна, але, але там трэба, мне здаецца, пагугліць. Ну, короче, мне Xbox зараз не трэба, таму бяры. Так, мне яго не несці 5. Улічваючы тое, што я ў цябе спіздзіў джойкон ад Дарэчы, у Польшчы. Я забыў яго ў Польшчы. Пачакай, у сэнсе флешку, якую флешку? Ты ж мне даў яшчэ флешку з гэтага, з свіча свайго. Я даў табе флешку? Да. Ёп. Вось, короче, ну ты, тыпу, як я разумею, зусім не карыстаешся зараз свічом. Слухай, я недавно думаў над тым, каб яго ўвогуле прадаць, але я такі: за 200 баксаў. Ну да, ў гэтым няма ніякага. Ты калі хай чувак, ляжыць. Ты калі вырашыш яго прадаць, скажы мне просто. Чаму? Таму что я хочу просто, ну, хотя, бля, у тебя же не гэта, не OLED, да? Не, конечно. А, ну окей. На той момант ён яшчэ не выйшаў, мне падаецца, калі я яго набываў. Ну да, окей. Ну вось. Але Switch гэта вельмі выдатная кансоль, як першая кансоль. Так, я і не карыстаюсь, але набываць. Ты Вось. Xboxом амаль не карыстаешся. Здрасте. Ты колькі часу ім не карыстаўся? Ты толькі зараз пачаў гуляць у гульню. Мне здаецца, Xbox? у першы раз. Дядька, я месяца 4 уже на ім сижу. У мяне стула няма дома. А гэты з грэлкай. Ну, Baldur's Gate запускаешь. Я думаю, ты толькі на бутэльке сядзіш. Не. Час ад чашу, чаша чашу. Вось, і яшчэ ведаю, што я зараз думаю, я на поўных шчах думаю аб тым, каб набыць сабе Поўныя яшчэ — гэта тое, што табе Горбач сказаў, калі я з табой пазнаёміўся. Хіба Горбач? Горбач, Горбач. Так. Гэта вельмі Павел Горбач, які поэт наш беларускі. Мы калісьці, што там быў, пан стендап, мне здаецца, гэта быў, Так, пан стендап прыязджаў. Вось, і калі ён забачыў упершыню Вадзіма, першае, што ён яму сказал: «Ебать, ты тлусты». Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Добра, ну дык вось. Дзякуй, што нагадаў. Я забыў, аб чым я казаў. А, вось, я зараз хочу сабе набыць пяты PlayStation. Ну, каб Каб гуляць у чалавека выключна павука. Не, каб выключна гуляць у другога Хелдайвера. А, чувак, насамрэч ты б сабе лепей у гэтым не тое, каб я анти Sony boy, PlayStation хейтер і гэтак далей, гэтак далей, улічваючы тое, што ты мантыруеш падкасты, улічваючы тое, што, ну, там, тыпу, прышпільна было б, калі Я ты не пачаў хочу займацца. сядзець на віндзе. Ну да, факт, конечно. Вось то, тыпу, ПК, ну просто Так, дядька, але колькі мне трэба будзе на ПК Вядома. вытрацІць? І колькі на PlayStation? PlayStation на дадзены момант, цифравая PlayStation каштуе 450 евро. Вось. ПК, які падыходзіць больш-менш пад канфігурацыі Хелдайвера, PlayStation 5, да. ён каштуе от 900 евро. Ну так. І я такі, я не ведаю, слухайте, можна там подлучыць, у каго ёсць пятая PlayStation, Не, ці можна подлучыць есть магчымасць клавіатуру, падлучыць, таму так. што яны афіцыйныя клавіатуры і мышы выпускаюць. Але геморрой. Але геморрой. І няма браузера. Няма браузер. Не, ну для гэтага у меня есть Xbox TV. Ну так, мне здаецца, ведаеш, лепшая прыстаўка для твайго тэлевізара зараз — гэта Xbox. Ну, тыпу, прыстаўка як, тыпу, вы ведаеш, як гэта смарт-прыстаўкі, якія ты там аб гэтым? ад Xiaomi, Huami, вось гэта ўсё. Яны, тыпу, функцыяналам яны тыя ж самыя, але, тыпу, ты яшчэ можаш і ў гульні, і там умоўны Xbox Series S каштуе зараз па зніжках там 200, 239 евро, 250. ці 250. Так. Зараз Ён будзе каштуе танней за Switch. Так, там тыпу праз я не ведаю, зноў пачнуцца якія-небудзь знічкі, я не ведаю, там зноў Дзень незалежнасці Літвы будзе. Вось. Трэці. Ну ці шосты, я уже не ведаю, колькі. Не, ну, слухай, хутка Пасха. Пасха. Я колькі разоў не пытаў: А якое сёння, ты сёння ж свята нейкае, чаму усе не працуюць?» Такія: «Дзень незалежнасці Літвы». І тыпу мне гэтак адказваюць кожны раз, я такі: «Колькі іх?» Але гэта раз'ёбна, вельмі раз'ёбна тое, что просто Атрымліваецца гэта. Да, Максим, і мне вельмі прышпільна тое, что, ну, ведаеш, калі ты пражыў у Беларусі ўсё жыццё і ты памятаеш, ну, тыпу вось ты дзень незалежны, дзень волі, як у нас святкуюць 25 сакавіка, вось, дарэчы, у панядзелак ці што. А вось калі дзень незалежнасці Беларусі, я не памятаю, трэцяга, я уже не памятаю чаго. Окей, ну ладно, ты зразумеў. Короче, у нас гэтага ніколі не святкавалася насамрэч. Яшчэ там тыпу, ну, магілёўскі мяне зараз зразумеюць, у нас ёсць дзень горада, які там реально увесь горад, блядь, святкуе. І ты быў калісьці на дне горада ў Магілёве? Да, І гэта вельмі прышпільна, гэта там горад майстроў і все такое. Я вот, мне з дзяцінства ёсць гэтая асацыяцыя. Для мяне у гэтым нічога дзіўнага, таму што з дзяцінства я быў і на славянскім базары, і, ну, гэта літаральна тое ж самае. Магчыма, я ніколі не быў на славянскім Ну вось базары. гэта Ну, короче, мінус тое ж самае. Дзень незалежнасці ў Літве і ці вось, напрыклад, як Калі я не памыляюсь. Казюкас был недавно. Казюкай. Казюкас — гэта кірмаш, просто звычайны кірмаш, вось, вясновы, адразу пасля масленіцы. Вось, і тут усё ператвараецца вось якраз у горад майстроў, усе прадаюць ежу, усе нешта там, ведаеш, нехта спявае, нехта там танцуе, нехта шашлыкі смажыць. Калі вы хочаце набыць нейкую гарбатку за 30 евро, то гэта вам туды. Так, ці, напрыклад, набыць сабе шкарпэткі за 40 евро, так, вам таксама туды. Не, ну так, конечно, кошты там просто Кошты, так. Мать твою, я просто Але ж і колькі каштуюць месца для гэтых саміх майстроў, гэта таксама. Мы вось з дзяўчынай маёй, она якраз прыязджала, і так атрымалася, што она потрапіла на Казюкас, і мы поехали просто ну, тыпу, я показаць, что гэта, ну, зноў такі чалавек з Віцебска і рос у Віцебскі, она ведае, што гэта такое, для яе нічога звышнатуральнага ў гэтым няма. Але, канешне, калі паглядзець на кошты, там вось, там тыпу шалі прадаваліся літоўскія, ну, тыпу з нацыянальным арнаментам, яны з шэрсці нейкай былі зроблены і гэтак далей, і он там каштуе 60 еўра. І ты такі: А хто гэта набывае?» І стаіць шмат людзей, якія стаяць побач з гэтымі ларкамі, і я не бачу, каб нехта ж нешта набываюць, мелочь розную набываюць, кубкі набываюць. Ну, слухай, ну, ты ж, мне падаецца, большасць прыходзіць просто паглядзець, пахаваць. Да, паглядзець, пахаваць і гэтак далей. Вось. Тут туды, калі ты по праспекту Гедыміна пройдзеш, там же вось першы пачатак, да, вось там ідзе гэты праспект, і ён перакрэсліваецца з вуліцы Вільняус, там, дзе Беларускі дом знаходзіўся, і далей там за Макдональдс. Знаходзіўся? Не, ён, да, он уже не там. А, ён уже Ну, там музей Луцевічаў застаўся, ну, короче, А, гэта я зразумеў. і Ну. іншы расповед, як там у іх усё атрымалася. І атрымліваецца, туды далей, як ісці да Макдака, вось мы там калі пісалі то, што за жыццё, мы заўжды ў гэты Макдак хадзілі, там стаіць дахера ларькоў з ежай, з рознымі стравамі, і літоўскімі стравамі, просто з шашлыкамі нейкімі, з блінамі і гэтак далей. Вось, і тыпу там вось патусіць рэальна прышпільна. Ну, мне казалі, что, ну, с ценами, с коштамі ў 30 евро я перегну, тому что мне казалі, что шашлык там каштаваў, добры шашлык, 12 евро порция. Ну так. Ну, тыпу, гэта як замовіць з Мідбастера кілаграмовы бургер. Ну, слухай, а калі ты зніжку зловіш, то два. А, ну так. Ну, короче, все роўна. Па зніжке стандартны чызбургер у Мідбастере каштуе 5 евро. Просто, напрыклад, як у гэта ў Магілёве было зроблена: у Магілёве, калі ідзе горад майстроў, ось там дахера страў, яны же увесь цэнтр горада абвяшчалі, і не ведаю, як зараз, таму што я там 4 гады не быў у Беларусі, яны абвяшчалі вольную эканамічную зону, і ты гандляры, якія ў ёй знаходзяцца, Там зброі гандлявалі. Не, яны не плацяць падатак. То бок яны адразу Усё сабе. усё сабе клалі, і гэта дазваляла рабіць больш-менш зразумелыя кошты. То бок там зразумела, што яны арандуюць месца. Але там, напрыклад, калі Ленінская была, на вуліцы Ленінскай, там не трэба было бранаваць сабе месца, ты вось, ты прыйшоў, засталбіў, всё, гэта твоё, ставь стол, гандлю чым хочаш. Мне падаецца, спортбар такі з'явіўся там. Бо Бля, яго ты ведаў, што ён да сіх існуе? Ну я ўпэўнены, што ён да сіх на цэгле стаіць. Я ўпэўнены, што ім да сіх бухаюць толькі студэнты, таму што там гэта як і у не ідылія, як это? Мадэрн, вось, да, мадэрн. Мадэрн, гэта прышпіл. Кеглі з півам, вось гэтая пяцілітровая, да. Зона. І ты просто у слюні выходзіш Аліварі, адтуль. Белое золото. Господи, як я хочу ў Магілёў студэнцкія гады. Да. Гэта вельмі, такі вельмі. прышпіл быў. Ну, не ведаю, А мне такая вось неяк шаверма там студэнцкія была. гады з Магілёвам, вось у мяне не было асаблівай любові да Магілёва ў студэнцкія гады, таму што я ў ім нарадзіўся, я ў ім вырас. А ты вельмі шмат сяброў у гэтым знайшоў, у інстытуце? Не, ніводнага. А я вось знайшоў. Ну, Ну, ну ты, на ты курс меней у мяне былі людзі, з якімі я ўвесь час тусіў. Просто з табой мы пачалі камунікаваць ужо значна пазней, як мы з табой. Не, ну слухай, ну мы камунікавалі ў інстытуце. Ну, крыху, зусім Ну, крыху. Ну, так. тыпу, мы былі Ну, знаёмы, так. але мы з табой пачалі Ну, так. камунікаваць толькі ў Вільні. Ну так. Таму калі вы чулі нашы расповеды пра тое, як ствараўся падкаст, што мы пазнаёміліся ва універсітэце, мы з ім палілі разам просто. Мы нічога адзін пра аднаго амаль не ведалі. Я такі: «Ой, Вадзім». Мы з ім бачыліся на курылцы, калі мы хацелі паліць, і На святах розных. Не, яшчэ на гэтым, калі нас выкліківалі ў дэканат за пропускі, калі нам галаву делали, памятаеш? Так. Вось, раз у месяц у нашым універы у нас была такая дошка, куды вывешвалі Позорная дошка. Да, вывешвалі прозвішча і ініцыялы чалавека і яго групу, дзе ён навучаўся, і там тыпу І колькі недапушчаны гадзін. Да, і тыпу недапушчаны да экзаменаў, 250 гадзін прапушчаных, гэтак далей. Я памятаю, што я быў на першым месцы, а ты на другім. Дзесьці ёсць фотаздымы гэтага. Вось. І там яшчэ было написано, тыпу, кандыдаты на адлічэнне. Ой, так, але 4 гады. Ну, опять я опять адвучыўся. Ну вось. Бо я я в старой праграме просто навучаўся. Я дакладна памятаю, што, ну, у той момант, калі я ўжо прыйшоў ва універ, тебе маглі адчысліць толькі з-за таго, што не платишь. Ты не платишь. Так, таму что тады вось, калі прыйшоў Башкоў, ён жа прыйшоў, ну, тыпу, была плошча маленькіх быў разгон нашага універсітэта, потым адразу ў 2010-11 адтуль быў масавы сыход усіх настаўнікаў. Вось, і просто гэта вельмі складана паверыць. Ты бачыў наш універ у той момант, калі я навучаўся на четвертым курсе, а ты на першым, і акрамя нас амаль нікога не было. Вось, ну і там на курс старшай мяне две групы Так, было. і ты выходзіш Ты выходзіш пар, і нікога да, няма і у ва тебя ўсім цалкам універе. пустыя калідоры. А калі я прыходзіў навучацца ў наш універ, там немагчыма было протолкнуться фізічна. Ну вось. Таму что калі вы, па-перша, нас навучалася две смены, і на кожнай смены на наш вось, тыпу, на наших тры паверхі, колькі у нас там аўдыторый было? Ну, тыпу, 10 аўдыторый, грубо кажучы. Не, ты что, там было шмат. Там у канцы, каб ты разумеў, зрабілі аўдыторыі ўжо на чердаке. Так яна там заўжды была, яны зноў яе Там просто некалькі было. Так. Ну, Ну, тыпу, а ты не памятаеш, напрыклад, што у нас там буфет быў наш асабісты? Так зараз там таксама ёсць. Ну, магчыма, зараз яны, Яны тыпу, ж выклалі. зрабілі. Але калі вось адбыўся разгон універсітэту, то на же 3 гады, на 3 гады цалкам закрылі набор новых студэнтаў, і праз гэта універ просто перастаў прыносіць грошы. Таму что там, тыпу, толькі платнае месца забяспечвалі яго. Ну, короче, гэта ўсё вельмі складана. Я чамусьці, у мяне дзіўны такі ўспамін, тое, што я Мы ж першы гікаўскі павінны пісаць, я забыў. То мы нешта накидываем, ну давай, добра. Ну так вось, мой апошні ўспамін пра універ — гэта я чамусьці памятаю, што я вельмі мала там быў на четвертым курсе у самім універы, але чаму, я не разумею. Таму что першыя паўгады у цябе ідзе начытка. Практыка. У тебя першыя паўгады — гэта начытка перад госамі, а потым у тебя паўгады практыка. Я нават не І памятаю, семінараў як я няма. госы здаваў, І семінараў няма Ой, увогуле. так. Да. Так. Толькі лекцыі, і на іх ты можаш не хадзіць, таму што цябе за гэта нічога не рабілі. А, ну я гэтымі карыстаўся, хутчэй за ўсё. Даже якаясьці кара была толькі за тое, што ты семінары прагульваеш, але пры гэтым, калі ты закрываеш усе хвасты і усе кантраліруемыя працы здаеш, усё, похеру цалкам. То так. Вітаем, сябры, першы гікаўскі, 54 ці 55, я уже дакладна не памятаю, я уже. Да, я уже там давно заблытаўся. Лайк, шэр, патрыён, можна занесці грошыкаў, можна яшчэ у нас набыць якую-небудзь інтэграцыю. На жаль, гэтага ніхто не робіць, вось, таму што Вы можете стаць першымі. Да, беларускамоўныя падкасты нахуй никому не трэба. Что, пачынаем? Слухай, мы два выпускі таму размаўлялі про такую тэму, як пераклад Baldur's Gate на беларускую мову. І ў мінулым выпуске мы чамусьці не ўзгадалі аб тым, што пан Зміцер, ці AK Маленькі Зянон. Так, дарабіў пераклад Baldur's Gate на беларускую мову. І калі ж калі нехта яшчэ яго не бачыў, вы можете перайсці ў яго твиттер аккаунт. Ну, я думаю, что мы просто заставим спасылку на твит, дзе ёсць спасылкі на спампоўванне гэтага пераклада. Яшчэ у цёмным лёсе можна паслухаць аб тым. Мы, як заўжды, фантом на піары майці бараду за тое, што я уже насамрэч то, што ён ёсць. Я уже насамрэч не ўпэўнены. Нам казалі, что ці ён нам занес грошы, ці мы яму грошай занеслі. Так, мы ж там один той же яшчык з грашыма туды сюды носім. Гэта ж гэты з трымя талерамі, монетамі. Вось. Ну что, учора было вельмі огненны дзень. Так, усё, давай, давай. Учора, калі што, 22 было. Так. Ну что, SpaceX хоча Да, давай, давай крышачку пачнем с тобой з палітыкі, таму что мы ж Потому что Илон Маск. Да, гэта вось прарасейскі і ўсё вось гэта. Ну, тыпу, ён жа з Пуціным на кароткай наге, ён шчэміць украінцаў і гэтак далей. На адным яшчыке сидзеў. Да. На одной бутэльке, блядь. Так сказать, у один ящик срали. Один дипломат. Дыпламат. Я забыл просто слово «дыпламат». Да. SpaceX распрацоўвае сетку спадарожнікаў. Секту. Секту спадарожнікаў. Что тут казаць, слава Бафамету. Глядзім, Сектантам слава. глядзім эсэ пра сатанізм, калі яшчэ не глядзелі. SpaceX распрацоўвае сетку спадарожнікаў шпіёнаў для амерыканскіх разведавальных службаў. Яны заключылі кантракт у 2021 годзе на суму 1,8 мільярда, чаго, правильно, беларускіх талеру. Вось, з нацыянальным управленнем военно-касмічнай разведкі ЗША. Что ты про гэта думаешь? Ну, слухай, я здзіўлёны тым, что Это не было раней зроблена. Так, что гэта з'явілася, ну, толькі з'явіцца. Что гэта не зрабілі Мяне яшчэ не дагэтуль. тое, што Илон Маск працуе там на разведку США, на выведку США. Нехта здзіўлены тое, што мільярдэры, у якога ёсць касмічная кампанія, Буйны бізнес заўжды афіліраваны працуе да, на краіну у любым Паглядзіце на выпадку. Кухабая, ну, Так. камон. У любым выпадку, тыпу, гэта, тыпу, і Microsoft працуе, і Apple працуе. Як Магчыма, мы на Літву працуем. Так, Хто ведае? як, да. Вільня літоўская. Конечно. Вось. Я хотел сказать нешта, блядь, Жыве Вільня? Да, не, ці слава Вільня, але я не ведаю, які нацыянальны Я ведаю толькі Саюдзіс. Але Саюдзіс мала мее дачынення да. Ну, добра. Просто вельмі дзіўна, што людзі, гэта ўсё выйшло у Reuters, і людзі пачалі ў твиттары пісаць, кідаць спасылку на гэта, тыпу, расследаванне, што вах, Илон Маск цяпер вось не хапае на вас Сноудена, які бы зліў інфармацыю про гэта, але Слухай, хтосьці яшчэ ў 21 стагоддзі здзіўлены таму, што цікава, краіна следзіць за сваімі і за чужымі. Так. Ну. Мне просто вельмі дзіўна, таму што раней усе гэтыя спадарожнікі запускала NASA. Наколькі хутка SpaceX аджала рынок у NASA, што яны зараз запускаюць і звычайныя спадарожнікі, і спадарожнікі шпіёны. Наверх яны яшчэ запускаюць свой Starlink, і яшчэ наверх яны збіраюцца вазіць касманаўтаў на МКС і ўжо возяць. Тыпу, у іх уже, калі не памыляюся, былі спробы гэта рабіць. Вось. І, тыпу, і штучных запускаў у іх болей, і у іх свой касмадром распрацаваны. Тыпу, яны, ну, у іх уся платформа, пляцоўка пабудована пад тое, што ўжо, тыпу, Усе спярдаляем у космос. Так. Ну, конечно, не, але просто вельмі дзіўна, што NASA увогуле будзе збірацца рабіць, калі Илон Маск скажа, што NASA цяпер ён. Футболки продаваць. Ну так, трэба гэты расійскі, як, Роскосмос, у іх же гэты чувак, якім, я не памятаю, як Рагозін. Ён ім кіруе і А, не, уже не Рагозін. І піша вершы пра розную А, ну гэта Рагозін. Да, пра розную зусім лухту і, тыпу, настолькі неталенавітая. Мне здаецца, што чалавек, ведаеш, вось есть гэтыя сервисы онлайн подбора рыфмы, ты слова піш, ён табе рыфмы на яго выкідвае. Мне здаецца, што вось ён гэтым Існуе карыстаецца. Чат GPT, можа, ён там уже пачаў, не? Ён забанены ў Расіі. А, сур'ёзна? Да, яны там, толькі праз VPN ён працуе. О, цікава, цікава. Нечага дадаць. Да, няхай, слухай, у любым выпадку гэта беспадарожнікі нехта запусціў шпіёнскі, ну, тыпу, Мне больш NASA, здзівавала SpaceX, Роскосмос, похер. Мне падаецца, Кітай уже давно запусціў. Кітай. Адны беларусы ні струка не запускаюць у космос. Не, ну слухай, там же недавно быў нейкі Так, яны, так, запуск мы пад Беларусь песню. афіцыйна збіраецца запусціць першую жанчыну ў космос, і гэта вельмі неверагодна, але, тыпу, 2024 год, мы запускаем першую жанчыну ў космос. Спадзяюся, на шатлю. Што? Ну, тыпу, не з катапульты. Я не ведаю, якія зараз там тэхналогіі. Ну, дзядзька. Так, да, улічваючы тое, што гэта Роскосмос 2024 робіць. год. Да, магчыма. Ну. Магчыма, ведаеш, там гэта ракета, якая на дровах ляціць просто. Я не сексіст. Ці на цяге Рагозіна, які у твиттер Умкі. зайшоў, да. Что? Умкі. Умкі? Шпіц белый. А, бляха. Вось да прызнання экстрэмісткімі засталося 3, 2, 1. Добра. Тры жанчыны ў космосе. Вось мяне больш здзівіла ў гэтай навіне тое, што спутнік — это спадарожнік. Вось гэта мне было цікава, а остальное такі, ну, хтосьці чакаў іншага, ну, это цікава. Ну так, давай да нашага любімага. Дэвкіт на Xbox, які выдалі кітайцам, ой, карэйцам. Карэйцам, да, яны там все на адзін твар. Ой, нешта сёння мы сябе зарываем і зарываем. Зато без лаянкі. Спачатку 45 хвілін пра страву і бухло, а цяпер вось гэта, да. Карэйскі рэгулятар выдаў Малайчына, сертыфікат працягвай. на радыёчастоты для магчымага новага дэвкіту Xbox у Паўднёвай Карэі. Ну, Што гэта так. азначае? Ну, хутчэй гэта азначае, што па чутках, зноў такі, гэта можа быць партатыўная кансоль накшталт PlayStation Portable, то бок у нас Для яшчэ тых, хто ўжо забыў, гэта экран. Для тых, хто ўвогуле не ведаў, тыпу, Ну, гэта так. чувакі ўзялі кантролер от PlayStation, распілілі его на DualSense. два і впердолілі туды экран. Всё. Вось, і оно працуе праз інтэрнэт і Прайшлі школу экзібіт. Да, у 60% яно працуе вельмі кепска. Кароч, что па-першае, партатыўная кансоля зараз перагарнулі гульню просто дагары нагамі. Таму што, па-першае, Nintendo Switch прадалася лепей, чым Слухайце, PlayStation можна- 4, а колькасць прададзеных PlayStation 5, ну, тыпу, за тую же працягласць часу ўсё равно менейшы продаж Nintendo Switch. То бок это галоўная кансоль, мало таго, што ці таго пакалення, такі таксама гэтага. Вельмі сабе добра паказаў Steam Deck, розныя эйсусы павыпускалі, рогелі і так, гэтак далей, гэтак далей. Ну слухай, То бок- таксама прышпільна кажуць. Так, Але так, я у той з же гэтым момант, не слухай, спрачаюся. праблема ў тым, што Steam габен выпусціў партатыўную, ну, кансоль. Nintendo робіць партатыўную кансоль, а Sony зрабілі партатыўную стрымінгавую пляцоўку. пляцоўку. І калі гэта тое ж самае зробіць Xbox, ну, ніякага вельмі вялікага Не, ну, credibility калі яны не так, то атрымаюць. 100 тысяч адсотак не набываць не буду нават, і мне здаецца, нават обзоры не пагляджу на гэта ўсё. Калі магчыма, калі гэта будзе цалкам паўнавартасная кансоль мелкая якая-небудзь, якая там, напрыклад, запускае нейкія xбоксаўскія гульні, хутчэй за ўсё, яны не будуць рабіць эксклюзіўныя гульні под гэтую пляцоўку, то бок это будуць гульні просто, якія адаптаваны патчам, з парэзанай графіка, але на маленькім экране оно будзе глядзецца лепш. Тады магчыма. Порты з айфона возьмуць. Да, тады магчыма, але, ну, тыпу, не за 400 еўра, не за 469, як гэта прадаецца зараз Steam Deck OLED, то бок Ён за 400? Так, 369 каштуе звычайны, 469 каштуе Steam Deck OLED. І Для мяне, ну, тыпу, незразумела, на якую халеру мне трэба, калі гэта там умоўна будзе. Ну, улічваючы тое, что усе спадзяваліся, что PlayStation Portal будзе каштаваць 150 даляраў, а ў выніку ён каштуе 250, то незразумела. То атрымліваецца, что усе будуць зараз спадзявацца, что вось умоўна вось гэты партатыўны Xbox будзе каштаваць 250, а ў выніку он будзе каштаваць 350, то бок даражэй. Я не ведаю. Яшчэ раз, 50? 50, не ведаю, но я так заўжды кажу. А. Як дома кажуць, то так кажу, отъебись. 50. 50, не ведаю. Ну добра. Я не ведаю, як правильно. 50. 50. 50. Ну, добра. Кароч, просто каб не апынулася так, что у нас ёсць вось партатыўны Xbox, які каштуе столькі ж, сколькі Xbox Series S. Які сэнс, незразумела. Слухай, я спадзяюся, што яны не зробяць тое ж самае, што зрабіла Sony, але, ну, на дадзены момант у мяне няма ніякай такой вельмі. Ну слухай, Microsoft, яны ж вядомыя крыху тым, што у гульнявым сегменце тым тое, што, напрыклад, той же самы про контроллер, ён каштуе 150 евро. Калі ў той же момант у Sony той же контроллер, ну, про версія, як бы, як можна лічыць, каштуе 250, то бок на 100 евро. Але, як я зразумеў, по якасці вырабніцтва ён, ну, вельмі адстае ад эліт контроллера. Да? Так, кажуць тое, что я ведаю просто, што ён існуе, але ў руках ніколі не Ну вось, на ім у некаторых гульцоў на ім пачалі аблазіць ужо по бакам вось гэтыя там радзінкі нейкія. Ну так, вось. Магчыма, гэта нейкі, Слухай, штучны выпадак, але Xbox Elite контроллер — гэта найлепшы контроллер за ўсё маё жыццё, які атрымаў у руках. Я таму баюся набываць сабе, блядь, плойку. Плойку. Таму что я не уяўляю, Зараз, вядома, нехта напіша, что DualSense нашмат лепей, ўсё такое. Магчыма, у мяне, ведаеш, канструкцыйная асаблівасць у руках. Дядька, калі сцікі не разведзены по асіметрычна, у мяне не меюць пальцы. І мне ніхера не зручна. З правой рукой яшчэ больш-менш лепей, з левой рукой, калі ты, ну, не ведаю, калі нехта глядзіць відэаверсію, калі ты ўніз вот так заўжды наклоняешь, ну, просто у мяне пачынаюць не мець пальцы і далоні, і тыпу 30-40 хвілін, і мне пасля гэтага трэба адкладваць кантроллер, рабіць невялічкую гімнастыку рук, каб просто вярнулася адчувальнасць. Мы играли, наши пальчики устали. Так. Вось, ну, я не ведаю, магчыма, так. Вось я вельмі пакутаваў, калі граў на PlayStation 3, і я вельмі пакутаваў, калі у меня была PlayStation 4. Я атрымаў у руках гэты. Ну, не то каб пакутаваў, не то что, ну да, окей, ты откладываешь контроллер, разминаешь руки, там хвіліна паўтары, ты можешь на новую просто, тыпу. Я атрымаў у руках контроллер ад чацвёртай плойкі, і мне вельмі, вельмі не спадабалось, бо ў мяне роўна тая ж самая праблема. Я не ведаю, чаму. Прычым, дарэчы, у Steam Deckах гэта вырашана вельмі прышпільна, таму што у іх вынесены вось гэтыя смачкі наверх, і у тебя атрымліваецца сіметрычныя, але у тебя на іх ідэальна кладуцца пальцы. І вось я не ведаю, а чаму вось ты гуляеш на эліт контроллера, у тебя ж под правую руку таксама знізу. Так, я вось таксама не разумею. Яно так не працуе, ну. Так, тыпу, вось, гэта, конечно, для мяне вельмі, вельмі дзіўна. Магчыма, просто я ёбала нейка, магчыма, нешта не разумею. Microsoft. Магчыма, майстры скрынка дрочеры просто. Ну, так. Таемніца открылася. Не, мы Nintendo ёбы, я ўсё ж таки галасую. Я калі сабе яшчэ і PlayStation набуду, я буду як Танас. Так. Сабраў усе. Мне толькі Steam Deck застанецца. Усе сабраў. Так, але слухай, я нават гугліў аренду, але не хочу. Не, ну, просто, ну, калі так, то, ну, слухай, мець усе кансолі — гэта нормально, калі ты сабе можаш гэта дазволіць, ну, тыпу, калі оно не моцна б'е по карману. Ну так, зразумела. Таму, ну, вось там, напрыклад, у мяне там мой блізкі сябр Ільюха, вітаначкі, калі глядзіш, у яго усе кансолі, у яго ёсць Steam Deck, у яго плойка пятая, у яго Xbox Series X, наверх яшчэ Nintendo Switch OLED і яшчэ наверх Nintendo 3DS, то бок он усё. Але камп'ютара няма. MacBook. А. Ну, уже чалавек просто девопс, тыпу, там у яго не не можна віндой карыстацца. Не вельмі шмат выбару чалавеку, яго ці Linux, ці вось. Кароч, я разумею добра гэтую канцэпцыю, калі для цябе вось не існуе гэтага абмежавання, што для цябе нешта эксклюзіўна, але зноў-такі я не магу на дадзены момант знайсці якойсьці гульні, вось праз якую мне абавязкова трэба Ну, было я б набыць знайшоў. PlayStation 5. Вось для цябе гэта Helldivers. Так. Было б насамрэч табе прышпільна, я табе кажу, паспрабуй праз які-небудзь Nvidia GeForce. GeForce Now, да, просто паспрабаваць яе геймплей, ці спадабаецца табе, таму што Я не наколькі ведаю, я ці памятаю, просто ёсць ты ж яна там. пры мне ні ў адзін шутер не гуляў. Ты пры мне спрабаваў гуляць у Хейла, ты яго выдаліў праз 15 хвілін. Ты не Я яго цябе нават не запусціў. А, окей, ты пры мне набываў BioShock, і пры гэтым, мне здаецца, колькі яго там, 10-20 хвілін ты пагуляў? Не, слухай, я ў яго гуляў, мне падаецца, хвілін 40. Але я ведаеш, чаму яго кінуў? Таму что там няма зручнай для мяне мовы. А, сур'ёзна? Так. А. Выключна Там з таго, просто што там толькі ангельская. Там просто есть же вось гэта дапамога ў кіраванні, якая нацэльвае за Я цябе. разумею, але, ну, там няма ангельскай. Ангельскай? Ой, Расійскай. ну, так, расійскай мовы. Магчыма. Вось, але, ну, я доўгі час гуляў у трэці Borderlands. Да? Так. Не, Я так прайшоў таксама. Red Dead Redemption, я прайшоў GTA, дядька, ну камон. Магчыма, слухай, вельмі прышпільная ідэя паспрабаваць праз гэты Nvidia? Nvidia, так. Але мяне вельмі напружвае той факт, тое, што там, тыпу, ну, некалькі гадзін гуляеш, а потым Слухай, Але, ну, гэта калі там 6 гадзін сесіонная ну, так, гульня, у якой сярэдні матч цягнецца колькі, паўгадзіны ці нешта Я не такое? ведаю. Вось. Дядька. Ну, кароч, гэта ў Пра любым гэта я выпадку, не у ведаю. любым выпадку гэта сесія. Таму мне здаецца, што плюс, улічваючы тое, вось там, напрыклад, як я гуляў у Pokemon Unite, мне здаецца, там, ну, максимум 2 гадзіны ты можаш вытрымаць у гэтым. Просто, па-першае, вельмі канцэнтраваны геймплей, па-другое, ты просто стамляешься. І яшчэ І няма ніякага сюжэту, які цябе захапляе заўжды, што ты бляха муха. Слухай, у мяне яшчэ Паспрабуй Helldivers, калі табе спадабаецца, я не ведаю, я магчыма, да цябе далучуся праз Nvidia GeForce і просто прышпільна, мабыць, разам было б пагуляць, потому что я Вельмі добра, што там ёсць, па-першае, кросплей. Вось, а па-другое, я не хочу на клава мышы гуляць. Чаму? Не ведаю, не хочу я сядзець на гэтым стуле і гуляць на клава мышы. А па-трэцяе, мне няма куды падлучыць клаву і мыш на маке. Цікава, чаму у іх рэліз на Xbox збіраецца выходзіць ці Не. Не, увогуле? Выдавец А, Sony. Окей, а, окей, все, пытанняў няма. Вось. Я просто гляджу, я паглядзеў, што я на Стиме выйшаў, дык просто просто Стиме, так. Цікава. Выйшаў. Але, ну, гэта было б вельмі прышпільна, калі б ён выйшаў на Xbox. Хутчэй за ўсё, слухай, дядька, я набуду Xbox пасля таго, як ён выйдзе, ой, Xbox, PlayStation. PlayStation. Так, пасля таго, як ён выйдзе на Xbox, я продам PlayStation, набуду яго. Слухай, насамрэч моя парада табе такая: улічваючы тое, што мы сёння яшчэ будзем размаўляць пра тэхнічныя характарыстыкі, якія з'явіліся для PlayStation 5 Pro, магчыма, табе трэба пачакаць, пакуль выйдзе PlayStation 5 Pro, і, магчыма, будзе нейкая зніжка на звычайную PlayStation 5, на версію без дыскавода, і тады, мабыць, ты набудзеш там за умоўных 350 еўра. Ну, слухай, не, мне падаецца, до 350 пятую плойку ніколі не скінуць. Максимум якіх можа, 420 будзе. Вось, і то толькі выключна на, ведаеш, 11 11. Ну да, магчыма. Ну. Ты яшчэ да лістапада чакаць. Ці на 11.09. Так, слухай, нешта сёння вельмі шмат. Вось, і па-другое, мне падаецца, што яе няма у GeForce Now. Не, она есть у Стиме, усе гульні, якія ёсць у Стиме, ты Не можаш ўсе. запусціць. Да? А мне Не здавалася, ўсе, што ўсе. дядька. Ну, кароч, тут трэба, не, канешне, нешта вырашаць. Таму мне, дарэчы, у дадзены момант Гомзік стрыміць Helldivers. Так, разам з Вожыкам, Вожыкам, але да. ну Калі вы аб гэтым пачуеце, да, ужо гэты падкаст, то вы ўжо гэтага не ўбачыце. Спадзяемся, вы глядзіце ў дадзены момант. Ведаеш, у якую гульню ты бы вось таксама не захацеў пагуляць? Да, угадаю, ту, якую я набыў за full прайс, а потым Так. яна выйшла бесплатно. Так. Цікава, цікава. Скарочаны ў студзені распрацоўшчыкі Overwatch 2 лічаць, што сюжэтныя місіі будуць скасаваны ў бліжэйшы час. І, дарэчы, Джейсон Шрайер з Bloomberg уже таксама пацвердзіў, што іх цалкам заканцлерыць. Вось яны не апраўдалі сабе, яны патрабуюць вельмі шмат рэсурсаў студыі, плюс яны патрабуюць вельмі шмат грошай на падтрымку, таму Хто у выніку мог бы подумать? Да, таму у выніку што мы выпускаем нібыта Overwatch 2 як новую гульню, таму што у нас з'яўляецца ў ёй PvE контент, а цяпер мы праз Выдаляем PvE контент. Праз 18 месяцаў мы выдаляем увесь PvE контент, які мы зрабілі. І тут вельмі цікава тое, што Джейсон Шрайер распавёў. Могуць скасаваць. Давай, ты так ужо кажаш, што іх ужо выдалілі, але хутчэй за ўсё. Хутчэй за ўсё, як мне здаецца, яны будуць падтрымліваць тое, што ёсць, а новага нічого Ну, яны будуць падтрымліваць вось гэтую онлайн частку, якая на дадзены момант якая просто зарадзе якой набывалі. Праз 2-3 месяцы яна цалкам апусце. Людзі тыя, хто застаўся гуляць у Overwatch, яны просто далей будуць гуляць у PvP рэжымы, як і гулялі заўжды. Таму, канешне, гэта ўсё, ну, тыпу, як по мне, epic fail. Джейсон Шрайер таксама распавёў, што у студыі гадавыя бонусы да заробка пачалі вылічвацца і выплачвацца на паставе іншых паказчыкаў, таму што раней, калі увесь Blizzard дасцігаў якісьці мэт, усім давалі грошы за гэта. Цяпер яны глядзяць на кожную каманду, якая распрацоўвае кожную гульню. І, напрыклад, калі World of Warcraft дасягае якісьці паказчыкаў, яны выплачваюць бонусы за год тым распрацоўшчыкам, якія працавалі над World of Warcraft. Вось. І ў гэтым годзе атрымалі свае бонусы распрацоўшчыкі World of Warcraft і Diablo, а за Overwatch ніхто не атрымаў ні халеры. За Overwatch у твар атрымалі. Вось. Таму я вось не ведаю, для мяне Overwatch падох максімальна. Ну, тыпу, у меня быў час, калі я спрабаваў яго гуляць, і Ён вельмі незаўважна памёр, і он памёр у адзін час, і усе такія. Я просто памятаю, что гэта такая Я просто хочу нагадаць, што у іх існуе Heroes of the Storm, які таксама цалкам памёр, а калі распрацоўваўся, усе крычалі, што гэта просто неверагодная рэвалюцыя у моба гульнях, што мы толькі ў гэта будзем гуляць і гэтак далей, гэтак далей. Ну, слухай. А по паказчыкам абоссаны Pokemon Unite, у які усе гуляюць нават не са свіча, з телефону, показвае лепшы онлайн і лепшую утрымку і лепшую колькасць гульцоў. Ну, слухай, ты зараз пінаеш труп. Вось. Не жартаваць, не жартаваць. Что датычыцца Overwatch, ну, слухай, людзі пойдуць у Paladins гуляць. І что? Слухай, Paladins там таксама, мне здаецца, сабе не вельмі добра адчуваю. Я вельмі шмат часу яго не гуляў, так што я табе нічога пра гэта не скажу, бо я вельмі актыўна ў яго гуляў, ён мне падабаўся значна больш, чым Overwatch. Я не ведаю чаму. Прышпільна ж ва ўсё гэтай сітуацыі тое, што, ну, World of Warcraft таксама сабе не вельмі добра адчувае. Не, на дадзены момант з Ну, там есть дадаткам Dragonfly ён Ну, окей, но падабаецца, мне падаецца. Diablo 4 таксама Там можа, чалавек з Любужы нам напіша і Ну так. як там актуальна. Так. Просто там ты ж набываў чацвёртую Д'яблу? Четвертое Диабло там выйшаў, калі я не памыляюсь, третий Слухай, а сезон. тебе ж она у тебя набытая, так? Так. А давай за Xbox мы махнемся просто. Я у четвертую Д'яблу паганяю, а ты у Elden Ring. Ну добра. Добра, зараз парашаем. І уксус возьму. Калі вы не ведаеце, пра што ідзе гаворка, трэба просто падпісацца на наш Patreon. Вось. Таму вы не ведаеце А я расповед пра пельмені з уксусам. Я табе прапанаваў заставіць уксуса. Так, я не памятаю Ты, уже, ты адказаўся, ты сказаў тое, што мне не падабаецца нічога з уксусам. Ну так, насамрэч, вось рэальна не То бок ты падабаецца. просто прыйдзеш да мяне, забярэш мой уксус. Ну так. Пипец. Хочаш, яшчэ адпінаю цябе? Не трэба. Вось, але у Baldur's Gate не заходзь. А, не. Цудоўна, бо там яны да сіх нічога не зрабілі з гэтымі сейвамі на Не, Xbox. я 100% паспрабую тады, раз у цябе на аккаунце ёсць гэты, як да Baldur's Gate ты гуляў, там, дзе няма баёўкі. Disco Elysium? Да, я 100% паспрабую Disco Elysium, і я паспрабую, ну, я хутчэй за ўсё, ну, тыпу, я абавязкова прахачу пагуляць у Д'яблу, таму што яна есть зараз у геймпасе. Бля. Але что? YouTube. Что YouTube? Я ўвесь час гляжу YouTube. Так зайдзі ў свой YouTube. Ну, тыпу, ты ж Я не ведаю пароля. Не, ты, у тебя же ён на телефоне, ты зайшоў, ты подключаешься з телефона да кансолі, он аўтаматычна заходзіць твоя. То так. Вось, кароч, прышпільніста у тым, что ён же ёсць, Д'ябло, у геймпасе, але плаціць за геймпас толькі зарадзе Д'ябло, якую магу дропнуць праз 10 хвілін праз то, што яна мне не падабаецца, я вось тупо не хочу. Больш на дадзены момант у Ну, геймпасе слухай, для мяне не яна існуе нічога. Вясёлая, Д'ябло, улічваючы, што кажуць, апошні сезон цікавы ў ёй, вось, то мне падаецца, табе зайдзе, бо яна, калі ты не такі душніла, як некаторыя, хто кажа, што «О, другая Д'ябла — гэта лепшая Д'ябла», не, гэта сумна, гэта вельмі Ну, сумна. глядзі, для мяне другая Д'ябла найлепшая Д'ябла, таму што трэцяя Д'ябла для мяне цалкам абасралася. Таму што вось реально трэцяя Д'ябла для мяне нашмат больш мабільная гульня. Я не разумею, навошта яны распрацоўвалі Д'яблу Immortal, калі можна было выпусціць Д'ябла 4, о, Д'ябла 3 на Слухай, а мабільніку. зараз, мне падаецца, трэцяя Д'ябла сябе вельмі добра адчувае. Я не ведаю. Ну, кароч, я табе растлумачу, у чым прычына. Калі ты вось, напрыклад, просто гуляеш у сезоны, у тебе просто патрапляецца які-небудзь артефакт, які там, не ведаю, твой які-небудзь скіл умоўны павялічвае на 200% дамаг з яго, і ты пасля гэтага карыстаешся толькі ім, у тебя просто вось ён толькі Ну, існуе так у для гэтым цябе, і же і ўсё. сэнс. Не. Павышае Сэнс у ўзровень тым- складанасці. Так я павышаю. Тыпу, Павышае гэта яшчэ больш. Гэта ніяк не змяняецца. Я даволі шмат тут гуляў у трэцюю Д'яблу. Тыпу, трэця Д'ябла у меня вось першая гульня на Nintendo Switch — гэта была Зельда, а другой гульнёй гэта была трэця Д'ябла, і я ў яе вельмі шмат нагуляў. І потым я з вялікім задавальненнем прайшоў Diablo 2 Resurrection, ну, просто з велічэзным задавальненнем. Але мы пра гэта яшчэ ў «Замяніць расстрэлам» распавядалі, таму што тады мы яшчэ «Замяніць расстрэлам» пісалі. Я праходзіў на класічнай графіцы, тыпу, я не врубаў новую графіку. Я як переключыў, такі: «О, вось гэта дакладна тая Д'ябла, якую я памятаю і у якую я з задавальненнем гуляю». Таму Не ведаю. Слухай, для мяне другая Д'ябла, я яе спрабаваў, мне, ну, тыпу, магчыма, яна на у тебя той просто час не сувязаная з тваім дзяцінствам. Я столькі разоў праходзіў Ну, другую бля, Д'яблу. Слухай, Я вось гэта літаральна, мне здаецца, я прайшоў другую Д'яблу кожным персонажам на кожным узроўні складанасці. Давайте толькі тады ў старыя гульні гуляць. Ну, гэта Не, ну, мы это павернуць чувак, нешта ну, з расповедь же мінулага, не пра гэта. Ну, ну, вось таму што ностальгія, таму што я вось вось з такія задавальненнем адчуванні. гуляю ў першыя два Baldur's Gate, з задавальненнем. Я разумею, што вось зараз 2024 год, ніхто не будзе зараз, хутчэй за ўсё, з новых гульцоў гуляць у першыя два Baldur's Gate. Будут гуляць толькі тыя, хто іх праходзіў раней. Тое ж самае Neverwinter Nights: ніхто не будзе зараз гуляць ні ў першую, ні ў другую Neverwinter Nights. Але мой узровень закаханасці ў Neverwinter Nights просто, блядь, велічэзны. Таму, ну, конечно, тут пытанне стаіць толькі ў тым, што, ну, вось гэта моя асабістая ностальгія. Фу, другая Д'ябла — гэта сумна. Ну добра, прыблізна тое ж самае, як і макароны з сыром. Макароны з сыром — гэта смачна. Напишите у каментах, кому падабаюцца макароны з сыром, пасыпаныя сыром. Ну шо, апскейл? Апскейл. Мы зараз будзем размаўляць пра тэхналогію PSSR і пра папярэднія характарыстыкі PlayStation 5. У нас быў вельмі, вельмі круты камент у нашым ТГ-канале, подписывайтеся. Я напісаў, што я не разумею, чаму яны не назвалі не змест PSSR SSSR, таму што яно вельмі добра падыходзіць, ну, тыпу СССР. І чувак даў, тыпу, і іншы расклад, тыпу, ён назваў гэта USSR. Вось он там, мне здаецца, ці United, ці што ён дадаў. Кароч, вельмі, вельмі смешна, як по мне. Колькі разоў на дзень ты робіш ПССР? Што самага гацічнага ты зрабіў за гэты тыдзень? Ноччу слухаў Бегемот. Прычым тут готыка? Не ведаю. А што слухаў? Cradle of Filth. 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 Нет, Filth таксама не. Ну, увогуле яны кажуць, што яны граюць vampire metal, ну, ва ўсялякім разам. І раней. як вампірам, падабаецца? Не ведаю, не ведаю, трэба спытаць у румын. Хацеў пажартаваць, але Не не прыдумаў жарт. Папярэднія характарыстыкі PS5 Pro. Па-першае, гэта ты же самы працэсар на 8 ядраў, 16 потокаў, але змест 3,5 ГГц будзе 3,85. Вось. Суперстандартна 3,5. У сувязі з гэтым у гульнях, у якіх прадукцыйнасць абмежавана працэсарам, чакаць вялікага прыросту сярэдняй частоты кадраў не трэба. Вось далі што: графічны працэсар RDNA 3, RNDA 3, 60, да, 60 велічэзных вылічальных блокаў супраць 36 у стандартнай PS5. Мне тут вельмі падабаецца, что Digital Foundry, калі гэта пішуць, яны ж усё паміраюць у терафлопсах. Вось яны заўжды пішуць, тыпу, раней было 10-23 терафлопса, а зараз 33 з паловай. Але хто такія нахуй гэты ваши терафлопсы? Так, я як не разумеў, что гэта такое, так і не разумею. Я для мяне, як для звычайнага гульца, які набывае кансоль, каб гуляць у гульні, мне насраць. Вось я честно, можете кидаться каменями. Смачкі не сіметрычныя. Можете кидаться у мяне каменями, для мяне кансоль існуе для того, каб я набыў гульню, націснуў одну кнопку, і трэба ў яе гуляць. Все, больш нічога не трэба. Гэта для мяне галоўнае, что існуе ў кансолі. Это ты про третью Дыяблу? Ну так. Вось частота ГПУ складзе 2,18 ГГц, што крыху менш чамусьці, чым 2,23 у звычайнай PS5. Магчыма, звяржэнне звязана з жаданнем не павышаць энергаспажыванне. Вось што яшчэ тут з'явілася: максімальная прапускная здольнасць памяці GDDR6 будзе 576 гігабіт у секунду супраць 446. Вось, а аб'ём застанецца тым же, то бок 16 гігабайтаў. Зараз ПКшныя каралі такія: «16 гігабайт аператыўкі, вы что там, ляснуліся? Да ў маім ПК для вучобы за 350 даляраў ужо стаіць 128, я на ім Ведьмара третьего запускаю, лепшую гульню». У Дыяблу другую гуляю. Оригинально. Слухай, з усяго гэтага я разумею толькі FPS і ўсё. Кароч, калі што, вы можете знайсці лёгка гэтую навіну ў нашым выкшталцоўным тэлеграм-канале «Першы гікаўскі». Самае галоўнае, што я пакажуць у верасні, а хутчэй за ўсё прадаваць пачнуць на навагоднія святы, але нешта мне падаецца, что гэта будзе не так. Кошт бу складзе ад 599 даляраў, то бок мінімум 600. Ну, мінімум, гэта мінімум ён будзе каштаваць столькі у Амерыкі якой-небудзь. Ну так, то бок гэта канверціруецца ў 600 еўра у Еўропе, а у Беларусі не у Беларусі 700. Да, і магчыма, нават усе 700, таму што гледзяч на тое, што Памятаеш, колькі каштавала пятая плойка на старце? Не памятаю. Вось, ну глядзі, зараз яна каштуе афіцыйна тыпу 469, по-моему, калі я не памыляюся, у Топацэнтрасе. Ой, не, у Топацэнтрасе яна там увогуле типа 500. Там вар'яцкая цена нейкая на яе. Короче. І то гэта выключна, ну. Ну, тыпу, калі вы кажаце, что кансолі Nintendo 495 евро. Кансолі Nintendo вельмі оверпрайснутыя, 249 за новы Nintendo Switch Lite і 349 за новы Switch OLED, я лічу, что гэта не тое ж самае, что 600 за PlayStation. А ты на сваім свіче Чалавека паука апошняга можешь запусціць? Нет, але я могу набыць сабе за 369 стандартны Steam Deck і запусціць яго на Steam Deck. А? Шум дохуя. Короче, у меня просто сябра перапраходзіў. 229 евро каштуе Steam Lite. Ой, Switch Lite, Steam Lite. 229, окей. Switch Lite. Дарэчы, я не ведаю, чаму у Польшчы яны каштуюць даражэй, чым тут у Топа-цэнтрасе. І гэта для мяне вельмі дзіўна, таму што звычайна тэхніка ў Польшчы каштавала меней, чым у Літве і ў Беларусі. Тыпу, усе ездзілі набываць тэлікі сабе ў Польшчу, всё такое. Не ведаю, мабыць, вайна так паўплывала ці там нейкае заканадаўства змянілася, але, ну, тыпу. На японска-польскія адносіны? Не, ну тыпу, прычым тут японска поле там уся тэхніка даражэй каштуе зараз. А, ты. Ну, ва ўсялякім разе, я заходзіў просто у краму, я не памятаю, ну, просто звычайная нейкая сетка ну, на тып як у нас Топацэнтрас, і я глядзеў, я параўноўваў кошты, і тыпу, ну, кошты даражэй на 20, на 30% даражэй. Цікава. Ці гарбата. Ці гарбата. Вось, ну і самае што сур'ёзнае ў Sony змяняецца, гэта у наступных кансолей Sony будзе больш рабіць упор на магчымасці машыннага навучання і штучнага інтэлекту. Тыпу, куды мы зараз без гэтага? Магчыма, я не ведаю, з'явіцца які-небудзь чат-бот ці не ведаю, штучны інтэлект, які вам дапамагае за вас праходзіць гульні. Куды выкарыстоўваць штучны інтэлект на гульнявой кансолі? Не, ну хутчэй за ўсё, гэта, канешне, не умоўны чат GPT, гэта якая-небудзь херня, якая палепшае здольнасць тэкстур ці праз штучны інтэлект дамалёўвае кадры, вось нешта такое. То бок тое, што там умоўны Nvidia паказваюць на сваіх прэзентацыях і гэтак далей. Ну, там же тая ж самая тэхналогія там FSR, яна заснавана часткова на штучным інтэлекце. Ну, гэтак далей, гэтак да. Кароч, яно, канешне, ёсць, і штучны інтэлект 100% вельмі моцна паўплывае на тое, што адбываецца ў гульнявой індустрыі зараз. Ну, слухай, але я ўсё яшчэ цалкам уплывае на ўсё. Я ўсё яшчэ чакаю якую-небудзь гульню, якая будзе заснавана на LLM. Ну, то бок там, не ведаю, напрыклад, ты можешь не камунікаваць з NPC, ты можешь там нешта, ну, как, короче, нешта. Ёсць такі мод на Skyrim. Да, я ведаю, ён вельмі крывы, тыпу, гэта больш Ну, гэта палепшаю. Да, гэта больш нейкі не, я вось чакаю, вось ведаеш, ну, я разумею, што бліжэйшыя 10 год не, але калі там трыпл нешта з'явіцца, вось просто прышпільна паглядзець, як гэта. Таму што спробы былі раней заўжды, існуюць гульні, у якіх там можна было пісаць тэксты і не камунікаваць з NPC. ММОшка была некая такая з Эмулятор спаткання які-небудзь. Ну, ці эмулятор спаткання, вось, ці порна-гульні. Мне здаецца, для порна-гульняў гульня з LLM гэта просто залатая жыла будзе. Каму што, лысаму расчоска. Ну так. Шо? Нас там Бедные Рэмэдзі. Да, спекотныя фінскія парні адчуваюць сабе не вельмі добра, але пазітыўна. Слухай, мне вось, калі шчыра, то шкада іх. Мне таксама, таму што Рэмэдзі заслугоўваць, ну, тыпу, гэта адна з тых студый, якая да сіх распрацоўвае, ну, гульня, тыпу, гэта сапраўды гульні як мастацтва. Вось у іх есть Асабіста Quantum Break пиздец гульня. Quantum Break з просто ахуенным сюжэтам, тыпу. Ну, гэта ж больш фільм. Я яго праходзіў, я вельмі душыўся геймплеем, ненавідзеў кожную страляніну, якая там адбывалася. Так, ва ўсіх гульнях Рэмэдзі так і ёсць. Акрамя Макса Пейна. Акрамя Макса Пейна. Так, акрамя трэцяга Макса Пейна. Не ведаю, я не магу гуляць у трэцяга Макса Пейна, мне больно. Яны, дарэчы, яго зараз распрацоўваюць, і там усё фінансуе Rockstar, якому, грубо кажучы, належаць правы на Макса Пейна. Дык вось, ну, Рэмэдзі падзялілася сваімі фінансавымі вынікамі за мінулы год. Іх прыбытак знізіўся на 24%, тыпу, выручка знізілася на 24, а прыбытак знізіўся пры гэтым на 12. Вось, пры гэтым яны, я не ведаю, просто у гэтым артыкуле напісана, что дывідэнды акцыянерам не выплачваліся, але там не было напісана не нешта накшталт «пакуль не выплачваюць». Як я разумею, яны не будуць выплачвацца за 2023 год. Нягледзячы на увесь аптымізм студыі, які быў увесь гэты час, вынікі па саміх гульнях, яны таксама не вельмі добрыя, то бок продажы Алана Вейка склалі 1,3 мільёна. Для AAA гульні гэта вельмі не шмат. Вось, улічваючы тое, што ў іх не было яшчэ наверх і фізічных копій, і улічваючы тое, што на ПК яно прадавалася толькі у Epic Game Store, яны не могуць Але цікава, што сама студыя лічыць гэта поспехам. Ну, таму што ў Рэмэдзі ніколі ў жыцці не было. Я хочу нагадаць, што першы Алан Вейк, нягледзячы на тое, што вакол яго пабудаваны культ, ён же цалкам правальны па грошах, тыпу, ён зусім не адбіўся. Распрацоўку на той момант фінансавалі Microsoft, гэта был эксклюзіў Xbox 360, і ён так не, ну, тыпу, ён потым выйшаў на ПК, але ён цалкам не адбіўся. Порт на ПК Алана Вейка адбіўся, а вось сама распрацоўка Алана Вейка не адбілася. І Epic Game Store не дадуць, хутчэй за ўсё, выйсці яму ў Сціме, таму што яны не там сказано, што яны адбілі значную частку распрацоўкі, то бок у іх атрымалася павернуць там большую адсотку Epic Game Store за тое, што яны далі грошы на гэтую распрацоўку, але ўсё роўна не цалкам. То бок яны далі будуць гэта па зніжках прадаваць, хутчэй за ўсё, то бок там, не ведаю, на умоўна 11 11 ці нешта такое. І тыпу, ну, Алан Вейк такі, да. Вось студія чакае павелічэння выручкі ў гэтым годзе, аднак гэта будзе залежаць ад выбару выдаўца для Control 2. Хутчэй за ўсё, просто Control 2, паколькі яны выкупілі у 505 Games назад сваю франшызу, яно не будзе зноў эксклюзівам для плойкі і, ну, потым яно, зразумела, выйшла Цікава, на ПК. што То бок яно будзе выходзіць, як і Alan Wake, на ўсіх платформах. Вось, я не ведаю. Таксама, ну, я не ведаю, ці гэта чуткі, у іх на дадзены момант ёсць нейкае пагадненне аб free-to-play гульне з, ну, цэнтам. Суместа з Tencent. Так, і кажуць, што гэта нешта было з мультиплеера, нешта падобнае на там магчымы мультиплеер для гэтага, для Кантрола. То бок это такая ж, ну, грубо кажучы, стральба будзе. Ну, але ж Tencent. Ну, слухай, Tencent, ну вось мы, ну, 100% карпарацыя зла, 100%, але Tencent фінансуе да халера праектаў. Тыпу, Тэнсенту належыць, я хочу нагадаць, частка Эпіка, якія распрацоўваюць Fortnite. Ці можна лічыць, што Fortnite кепская гульня? Можна лічыць, што гэта не твоя гульня, таму што ты, ну, это Arcade. Arcade. Path of Exile. Path of Exile. Pokemon Unite. Call of Duty Mobile. Карацей, усё, што вы бачыце на мабілку, Так, гэта належыць Tencent. Гэта хутчэй Ці за ўсё часткова Tencent. належыць Тэнсенту, ці цалкам належыць Тэнсенту. Асабіста які-небудзь Crossfire і ці PUBG Mobile. Ну, факт. Вось, і тыпу, раз мы тут ужо размаўляем пра Epic Games, то сама ж крама Epic Games, яна з'явіцца вельмі хутка на iOS і Android. Яны вось зрабілі прэс-рэліз, што яна з'явіцца до конца 2024 года, а распрацоўшчыкі будуць атрымліваць у ім 88% прыбытку. Гэта так, тое ж самае, што ў Epic Games Store на ПК. Усё яшчэ хочу нагадаць, что у прошлом подкасте мы абмяркоўвалі тое, что кіраўнік Epic Games Store назваў Valve дэбіламі. Вось, канешне. Ну, яны ж заўсёды Ну, іх такія, зараз тыпу, ёсць чыткот на грошы ў выглядзе Фортнайта, і яны Фортнайта могуць забяспечваць сабе. Я вось ўвогуле не разумею, што адбываецца ў Фортнайце. Я таксама, ну, гэта вось Ты ведаеш, глядзіш такі: ну, гэта батл рояль, добра, о, канцэрты Эмінема, шо? Тыпу, якога чэліса? Ну так. Что там адбываецца? Ну, слухай, яны там свой Мне да, мне здаецца, што яны вось насамрэч, у іх атрымалася пабудаваць свой вось якісьці свой вось гэты метасусвету, якім прадаюцца цацкі ў крамах, што ты набываеш сабе чыпсы, а на чыпсах, ты ведаеш, што ў Літве прадаюцца чыпсы, на якіх напісаны код для вібаксаў? То бок ты, тыпу, ты робіш money back за конт таго, што ты набываеш чыпсы. Чыпсы. Да, і табе вяртаецца там адсотак кошту у выглядзе вібаксаў. Цудоўна. Канешне, гэта, ну, карацей, у іх, мне здаецца, Бізнес-план. Да, у іх атрымалася просто. А яны ж дагэтуль спрабавалі, не памятаю, у іх была гульня, назву уже, на жаль, не памятаю, яны спрабавалі мобу сваю рабіць, якая цалкам правалілася, і у выніку яны яе закрылі, усе гэтае ўсё распрацована аддалі сообществу, тыпу, хотите — карыстайцеся нашими мадэлямі для гульні. Слухай, нават не памятаю такого. Ніхто не памятае, загугля. Яны закрылі тады, калі адкрылі Fortnite. Я памятаю, што з чаго пачынаўся Fortnite. Гэта была як бы гульня Майнкрафт. з PvE, вось, але што, Майнкрафт? Дагэтуль яны распрацоўвалі Майнкрафт? Не, ну, там А. яны Парагон. А. Так. Ты аб гэтым. І, дарэчы, Парагон была не самай кепскай мобай, тыпу, Ну, слухай, мы ў яе крыху пагулялі, і она, тыпу, ну, не Парагон самая гэта ж зашкварная. было нешта кшталту, ось, слухай, Смайт быў такі. Смайт, дарэчы, Смайт сабе вельмі выдатна адчувае, яны зараз робяць другую частку, яны на кансолях сабе вельмі добра адчуваюцца, яны там недавно абнавілі сабе гульнявы рухавік, яны абнавілі графіку, яны там усё дакідваюць гэтых новых багоў і гэтак далей, у іх там нейкія калабарацыі з Марвеламі. Калі я не памыляюсь, гэта тая ж кампанія, якая і Паладзінс распрацоўвае. Так. Ну да. Что для мяне гэта даволі здзіўленне. Вось, дарэчы, а вось цікава, як сабе Ліга легенд адчуваю. Просто я калісьці гуляў, да, да сих я калісьці гуляў, я прагуляў першы, другі, трэці і частку четвертага сезону LoL, мне вельмі падабалася, але потым мне просто, тыпу, распадабаліся моба гульні, надоело просто, абрыдла гэта ўсё. Слухай, мне ніколі яны нават і не падабаліся. Мне ніколі не падабалася ні Дота, ні У мяне LOL. была кампанія. Вось у мяне сябры усе магілёўскі, з якімі мы тусілі ў гэты А на час. піар ты для душы працаваў. Так. Вось усе мои сябры, яны гулялі, у нас было прышпільна праз тое, што мы стэлефаноўваліся ў скайпе, мы нешта пра жыццё размаўлялі, піва пілі. Лепшы файлаабменнік. Так, занесіце нам грошай. Скай. Ну добра, што хоць не Яндекс. Мы ўсё яшчэ танцуем вакол Ремедзі, таму што Ремедзі распрацоўваюць для Рокстара Макса Пейна новага, а тут рэліз GTA 6 могуць адкласці на 2026. Катаку піша, што, па іх словах, кампанія Rockstar не укладваецца ў шматлікія тэрміны, дэдлайны, і зараз унутры студіі ходзяць размовы аб пераносе на самы канец 2025, а ці калі зусім дупа, то 26. Да, на 26, але не на пачатак, просто на 26, там няма нічога пра пачатак. То бок яно ці што можа і напрыканцы 2026 выйсці. Ці ўвогуле не выйдзе. Не, ну, канешне, выйдзе, таму што ім трэба зноў, вось ведаеш, рабіць мы вельмі прыбыткавую вось гэтую гульню, і мне здаецца, што А ты 80 індустрыю. 80% іх сілаў кінуты на тое, каб зрабіць новы GTA онлайн. Вось тут, то бок максімальна перанесці паспяховасць GTA онлайн з пятай часткі у шостую. Слухай, GTA онлайн Ты ж гуляў у GTA онлайн, так? Не. Не? Не, ну некаторы час. Ну, тыпу, у чым прышпіл, у чым вось Ну, увогуле я просто на дадзены я не момант гуляў у ніяк. самп, я не гуляў, я не прайшоў GTA 5, тыпу, мне не цікава, просто не моя гульня. Апошняя GTA, у якую я гуляў і прайшоў яе, я вось і я прайшоў GTA 3 яшчэ ў дзяцінстве, я прайшоў Vice City і я прайшоў Сан Андрэас, калі я быў падлеткам. Вось пасля гэтага для мяне я не гуляў увогуле ў чацвёртую GTA і ўвогуле не гуляў у пятую GTA. Я не ведаю, ну, па-першае, у самп на той момант, калі я гуляў, як я зразумеў, зараз все вельмі змянілася там, але у той момант, калі я гуляў, ну, гэта была магчымасць сябе адчуць, ведаеш, ну вось прям гангстером. Ну, тыпу, там же, ну, як я разумею, что там ролеплей. Ролеплей, цалкам ролеплей. Але пры гэтым же GTA онлайн цалкам, ну, яе наваднілі гэта Чыцеры. Да, чыцеры, хакеры, гэтак далей. Я калісьці А, ты про GTA онлайн, якая не самп? Не, не сам, А, ну там масакра адбываецца. Да, і я вось я не разумею, там Спачатку было ўсё добра, але потым панеслася. Вось і пры гэтым вельмі крыўдна, што яны амаль пахаранілі Red Dead Redemption Online. Таму І там же таксама чытары наваднілі ўсё. Так, таму што сама кор аўдыторыя Red Dead Redemption вельмі лампавая. Вось вельмі, у адрозненні ад той же Red Dead GTA Redemption Online. настолькі не моя гульня. Я вось я не магу всечь прыколы. Та ты не гуляў яе. Ну, я спрабаваў, у мяне было колькі я 5-6 гадзін нагуляў зараз у першую Red Dead Redemption на свечы. Вось і ў другую я нагуляў там гадзін 10-12, і, ну, тыпу, ну всё, мяне не цягне. Прычым я вельмі добра разумею канцэпт, таму што, напрыклад, канцэпт другого Red Dead Redemption, з яго натхняліся Zelda Breath of the Wild. І, тыпу, мяне гэты мир, ён павінен уцягваць, таму што ён таксама, куды не ідзі, везде ёсць што рабіць, але пры гэтым сеттинг настолькі не мой, вось з усім гэтым дзікім захадам, что Ну гэта же, слухай, гэта цікавы момант, таму што накшталт сеттынгу. Чому ты падаеш? І мне час ад часу яе прышпільна гуляць, я час ад Гэта часу той наткнуся на час, нейкі сайд-квесты, я з задавальненнем яго прайду, але пры гэтым я месяцамі, гадамі магу не запускаць Red Dead Redemption. Ён у мяне набыты, ён у мяне спампованы, самае што цікавае, і пры гэтым я з задавальненнем включу аплікацыю Ютуба і пагляжу якую-небудзь херню на Ютубе ці дастану там 3DS-ку і 3DS-ку пагуляю, нібыта чым. Я не ведаю, мяне Херня нейкая. Мяне вельмі разматала той момант, тое, што у другім Red Dead Redemption показваецца гэты момант, ведаеш, перахода ад гэтых усіх вестерных банд і гэтак далей да прыходу індустрыялізацыі. Вось і бачна. Не, да сюжэта у мяне няма ніякіх праблем, таму Табе што сам геймплей не падабаецца. Так, мне скучно, і пры гэта, але пры гэтым, калі я наталкиваюся на які-небудзь прышпільны квест, я яго з задавальненнем выполню. І вось просто мне не падабаецца сам сусвет, мне не падабаецца, пры гэтым, яшчэ раз, я з задавальненнем гуляю размераныя гульні. Мне вельмі падабаецца Animal Crossing, мне вельмі падабаецца Breath of the Wild, мне вельмі падабаецца Tears of the Kingdom і гэтак далее, гэтак далей, але я не разумею Red Dead Redemption. Я вось не разумею. У мяне уже рэальна ёсць здагадкі наконт таго, что, тыпу, можа, я насамрэч вось настолькі мне падабаецца Зельда, что вось не хочу я вось ну, нельга казаць, что Red Dead Redemption Зельда падобная, хутчэй Зельда падобная на Red Dead Redemption, таму что яны ёй натхняліся. Але пры гэтым я, ну, тыпу, ну, я не разумею, ну, не штырыць, і ўсё. Ну, слухай, ну гэта ж Няма вось гэтых момантаў, что табе смакаўшчына. хочацца вяртацца назад у гэтую гульню. Вось Я няма не ведаю, такога. мяне вельмі разматвае там сюжэт, таму что у нейкі момант, я не буду казаць, у які, ты бачыш тое, што ўсе такія, ведаеш, твоя ўся банда, гэта такія бессмяротныя, ўсё, і просто в один момант все настолькі пераварачваецца з ног на галаву, что ты такі: «Вау», то бок Я паглядзеў сюжэт на Ютубе. Можа Я паглядзеў гадзіннае відэа пра Red Dead Redemption. Я уже насамрэч, мне здаецца, я яго забыў. Я памятаю, чым ён скончыцца і так далее. Ну вось. Але не, я не памятаю. І слухай, Дакладней, не разумею. Зараз же вось учора выйшла Dragon's Dogma другая, вось учора, літаральна 22 сакавіка, адначасова якасці склалася так. І там кажуць тое, што адкрыты сусвет вельмі душыць гульцоў. Таму што за межамі таго же горада у цябе просто без перапынку бойкі, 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 бойкі і бойкі. І ў той же момант Капком казалі аб тым, што яны натхняліся сусветам, я дакладна не памятаю, ці Red Dead Redemption, ці GTA 5. Вось яны такія: «Вось мы зробім, каб было таксама ўсё такое імерсіўнае, што вау». Кажуць, імерсіўнасць вельмі цудоўна, але гэтыя ўсе баі вельмі душаць. Таму што без перапынку, а ну, калі ты не гуляў Dragon's Dogma, там звычайны волк, ну, гэта вораг, гэта сапраўдны вораг спачатку. Я праходзіў першы Dragon's Dogma на Xbox 360. Я і не прайшоў до конца. Ну вось. Таму што ты павінен разумець, аб чым я. Просто у якісьці момант, чаму я спыніўся гуляць у Dragon's Dogma, у мяне спачатку быў звычайны афіцыйны Xbox, а пасля гэтага я яго чапануў, таму что, ну, па-першае, быў студэнтам, не было грошай на гульні, па-другое, хацелася гульняць у танныя гульні з дыскаў, якія прадаваліся ў Востраве скарбу ў Магілёве, калі вы з Магілёва ведаеце краму, якой прадаваліся пірацкія дыскі на кансолі. Як? Да. Востраў скарбу? Да. А хіба там не касметыку прадаюць? Цяпер, магчыма, так. Раней то гэта было адзінае месца там, раней прадаваліся, там Ці я была блытаю з гульнявая чымсьці? Там была каля фонтанаў, каля кіевскай Зразумеў. сценкі. Вось, короче, там прадаваліся PSP-шки прошитыя і вось усё гэта, і там можна было чапануць, прашыць кансоль заўжды. І я чапануў кансоль, і у меня адразу прапаў прышпіл у тым, что онлайн знік, і я не мог нанимаць вось гэтых чувакоў, якія Пешкі. Да, пешкі. І мае пешкі таксама не маглі сыходзіць. Зарабляць. Да, вось, і, тыпу, пасля гэтага Мне спадабалася механіка у другой. Я пасля гэтага, дарэчы, перастаў гуляць у Dark Souls, таму што знік онлайн, а мне падабаўся PvP. У другой Dragon's Dogме цікава, я дакладна не памятаю, бо я не вельмі шмат часу гуляў у першую Dragon's Dogму. Ну вось, але ў другой Dragon's Dogме цікавая механіка з тым, што калі твою пешку нехта наймае, выконвае з ёй місію, потым яна сыходзіць і вяртаецца да цябе, ну, калі ты вяртаешься з адпачынку, то твоя перапрануць. Не, то твоя пешка, калі ты будешь выконваць квест, які твоя пешка уже выконвала ў другого гульца, то твоя пешка, як шмат пешак, яна можа нешта падказаць по гэтаму квесту. Так. Вось, і я такі: «Вау, цікава». А яшчэ твоя пешка можа, напрыклад, замуціць, там же можна рамансіцца з рознымі партнёрамі, і твоя пешка можа замуціць з партнёрам, які ты муціў змест цябе, калі ты тупанеш недзе. О, курва. Ну. Зразумеленька. Dragon's Dogma гэта ўвогуле вельмі Ты мне вельмі казаў, што ты падсеў вельмі на хайп па ёй, чаму? Я просто пачаў, я наткнулся на некалькі відосаў, дзе людзі перад тым, як выходзіла Dragon's Dogma другая, яны пачалі праходзіць першую Dragon's Dogму, яны пачалі пералічаць, тыпу, вось гэтыя асаблівасці, якія, ну, іх няма ў іншых гульнях, вось геймплейнай механікі ўвогуле. Вось, і я паглядзеў відэа про тое, што ўвогуле вядома на дадзены момант, усё, што вядома пра другую Другую. Dragon's Dogma. І мне стало вельмі цікава, я хадзіў, часаў рэпу, трэба, мне здаецца, яе набыць на выхадзе і гэтак далей. Але, канешне, памятаю, наколькі там нас на хайп з тобой зарадзіла Хогвартс Легасі, і пасля гэтага я просто зарокся, што я нешта беру по прадзамове. Толькі Зельду я набываў так. Ну, і але вось. Але у Зельдзе я быў упэўнены на 100%, я быў упэўнены, што яна мне спадабаецца. Слухай, гэта такое пытанне, что я нават не ведаю, я просто перастаў увогуле глядзець нешта такое, что прям вау-вау-вау, до таго моманту, пакуль яно не выйшло. То бок пакуль не выйшаў Хелдайвер, я нават пра яго не чуў. Ніхто не чуў. Ну, Не, вось. там была кор частка гульцоў, якая чакала, Ну, вось. але у цэлым не. Але толькі пасля вось прагляду некалькі сот відэа по Хелдайверу я такі: я хочу гэта гуляць, я прям вось хочу. І гэта немагчыма. Ну, слухай, да, я разумею сам канцэпт, але зараз падсаджвацца на хайп трэйн у 2024, ну вось выйшла зараз Драгонс Догма, ну, вось яна ж выйшла пару дзён таму. Ну, Яна учора яна выйшла. Яна збірае дагэтуль. струкоў у сціме. Яна збірае за конт аптымізацыі і за конт таго, што манетызацыі. Вось тое, што у гульні за 70 даляраў вельмі шмат мікратранзакцый, але ж ты можаш гуляць і без іх. Ну, конечно. Вось. Да, я разумею а ўсе гэты канцэпт. Уся праблема аптымізацыі. Карач, давай. Я вырашыў, што я зараз пагляджу некалькі аглядаў на Dragon's Dogma 2, і па-другое, мяне нішто не перашкаджае пачакаць зніжку. Вось насамрэч, нават калі яна будзе праз паўгады, я магу. Я просто бачу зараз Hogwarts Legacy, які я набыў за 83 еўра на той момант, і тое, што он зараз прадаецца па зніжках за 19, і тыпу, колькі тут прайшло? 8 Добра. месяцаў. Я браў па прадзамове пасля Hogwarts Legacy Diablo 4. Ну і што, і она у цябе у выніку праз 2 ці 3 месяцы з'явілася ў геймпасе ці праз 4? Не, ты што, год? Год? Так. А, ну, добра. Я яшчэ Окей. на мінулай кватэры яе набываў. Кароч, бляха, колькі вады уцекло з таго моманту, жесть. Ну, так. Что тады столькі вар'яцкіх рэчэй прайшло за гэты час, ахуець. Я просто зараз у башке прокат, гэта ж пасля лета было вось гэта вар'яцкае. Так. Пяргалі бы, божухна, колькі ўсяго Гэта змянілася. яшчэ і да пяргалі было. Так, ну что? Я табе зараз нават скажу, калі яна выйшла. Да, слухай, мне нешта здавалася, што она выйшла 34 месяца таму. Ну добра, не 34, паўгады мне здавалася, што реально да, і яе ж зараз уже які трэці сезон, мне здаецца, запусцілі уже. Трэці, так. Да, Нават конечно. Падыходзіць Усё змяняецца, ўсё цячэ. Вось. Ну слухай, не так і шмат прайшло насамрэч. Ну я, як мы гэта казалі 5 чэрвеня 20. Мы гэта казалі у 2021, 22 і 23, і мы с тобой казалі гэта ў выпуску 24 годзе, што для мяне зараз 2020.4, тыпу. То так. Я ўсё яшчэ жыву там, хаця, честно кажучы, Гэта хутчэй ўсё Лейбонік з Эмігрант Сонг. Да, які у нас на фоне гуляе, грае. Курва. Мне насамрэч, я жыву не ў 20, я жыву ў 19. У меня ўсё жыццё гэта спроба павернуцца ў 2019. Ніхто не паверне 2019. Так что давай, мы с тобой про Xbox паразмаўлялі, про Sony паразмаўлялі, про Microsoft мы у дакладнасці таксама паразмаўлялі. А Xbox? Так, не, ну тыпу як кампанію. А, У нас что застаецца? Nintendo. Valve? Таму А, про Valve мы таксама паразмаўлялі, про Steam Deck. Asus. Пасля выдалення эмулятара юзу юрыстамі Nintendo з'явілася вельмі шмат форкаў гэтага самого юзу, таму што яго быў адкрыты зыходны код. Вось яго самы вядомы форк, які клічацца Сію, я спецыйна паглядзеў, як TCU, які таксама быў вісеў на гітхабе. GitHub выдаліў гэты форк, яны пайшлі да незалежнага, ці што GitHub належыць Майкрософту. Я так разумею, форк гэта Ну, тыпу як яны ўзялі іх зыходны код і на грунце Ну, яго тыпу пачалі копія. Ну, я Яны на грунце яго пачалі сваю распрацоўку. Ну, тыпу копія. Напрыклад, яны не хацелі, каб іх выдалілі з гітлаба. У выніку з гітлаба іх выдалілі праз забарону DCMA, потому что Nintendo прыйшла. Яны, напрыклад, выдалілі ты функцыянал, які дазваляў абыходзіць шыфраванне кодаў ліцэнзійных праз юзу. Вось, і у выніку яны зараз павесілі ўсё на свае асабістыя серверы, але, ну, тыпу, можна лічыць хвіліны до таго моманту, як Nintendo падасці на іх пазоў і як у гэта ўсё скажуць выдаліць, забароніць карыстацца імём сію і гэтак далей, і гэтак далей. See you в суде. Так. Ну, калі нехта забыў, Nintendo роўна такая ж карпорацыя зла, як гэта Як любая вялікая карпорацыя. Так, як гэта, як і Microsoft, як і Google, як і Facebook, якія чамусьці зараз Цікава, што пішуць. про Sony ты нават нічога не сказаў. Ну, 100%. Я, тыпу, Ну, яшчэ слухай, раз, гэта ж ні я для каго не разумею навіна, што Nintendo Я разумею за нешта канцэпт таго, што кампанія патрабуе выдалення эмулятара актуальнай кансолі, але, напрыклад, як яны баняць YouTube каналы за выкарыстанне музыкі Марыо. Да, Мары, арыгінальнага Мары, яны кідаюць DCMA скаргі за DCMA скаргі за Зельду, покемонаў і гэтак далей. Вось, я, канешне, гэта ўсё максімальна не разумею, струкоў ім у дышаль і вось. Але за Switch дзякуй. Але за Switch дзякуй. Вось, што я даўным-давно вырашыў, што як толькі прэзентуюць Switch 2 ці там, ну вось, умоўны працяг свіча, я свой Switch адразу прашываю. Вось, і, тыпу, паколькі у мяне самая першая рэвізія свіча набыта ў 2017 годзе на старце, она вельмі выдатна прашываецца, ёсць незлетаемыя прашывайкі, ну, прашыўкі там, тыпу, раней просто, каб ты разумеў, кожны раз трэба было яго вось замыкаць, гэтыя кантакты, нешта там з гэтым. Зараз ужо ўсё не так. Зараз, з Аліэкспрэса набыць. Чып маеш на увазе? Так. Да, можна набыць чып у Літве, просто ёсць чувакі, якія за 70 евро з улікам кошта чыпа табе праш'юць Switch, паставяць гэты чып, накаціць прашыўку і яшчэ накаціць туды пірацкіх гулень. Вось, усё як у часы Xbox 360 Цікава. і PlayStation Portable. Вось, я не ведаю, тыпу, я просто не зусім разумею, наколькі шырокая аўдыторыя гульцоў у гульні свіча на На ПК. Піратскі. Да, ну, вось, асабліва на ПК. Я, слухай, мне падаецца, гэта ў большасці сваёй аглядчыкі гульню. Магчыма. Вось. Ну, Потому что яны казалі, что Tears of the Kingdom была спампована для ПК, ну, тыпу, для піратская версія больш за мільён разоў. Ну, слухай, і аглядчыкаў гульні Умоўна, мільён, гэта, Можа, сярод гэта іх колькі людзей гэта атрымліваецца? 70 мільёнаў даляраў яны прасралі. Залежыць ад рэгіёну. Ну так, ну вот это окей, прыблізна, ладно, яшчэ там канвертацыя з іншых рэгіёнаў Ну, так, і так далей. Так. Ну, тыпу, 50 мільёнаў даляраў яны прасралі толькі праз тое, што у юзу Нічога был себе, на 20 мільёнаў. Да, ну, зноў такі, з юзу была праблема ў тым, што яны для свайго асабістага патрыёна выпусцілі патч юзу, які дазваляў гуляць у Tears of the Kingdom да моманту яе рэлізу, і гэта была галоўная прэтэнзія. І хутчэй за ўсё, калі б не гэта, Nintendo б, яны ж не Не звярталі заўважылі. Да, яны не звярталі увагі на гэта увесь гэты час. Ім было похеру ў тое, што умоўны гулец можа гуляць у Animal Crossing на эмулятары і, не ведаю, записывать геймплей праз яго. Адчуваць Вось. сябе цудоўна. І, ну, конечно, хочется нагадаць Nintendo, што калі нешта потрапіла ў інтэрнэт, гэта адтуль не выдаляецца. Можете спытаць у Б'ёнсі, яна дакладна ведае. То так. Ну что, апошняя навіна. Зноў гэта адбываецца, зноў нехта спрабуе заблакаваць Телеграм. Моя парада гішпанцам: гішпанцы! Зразумелі толькі алды. Не хадзіць у торговыя цэнтры ближайший час. Вось, таму что суд у Гішпаніі пастанавіў часова заблакаваць Тэлеграм у краіне праз пірацкі контент. Ну так, там некалькі медыа-холдынгаў падалі, я нават не буду спрабаваць чытаць іх назвы, я магу прачытаць Movistar Плюс, таму что там усе у літары разразумела. Мне плевать, як я размаўляю на ангельскай, таму я Егеда, Медиасет Ешпанна, А3 Медыа, ну, мне падаецца, там А3 Медыа і Three. 3. І Movistar Plus. Вось, як заўжды, Тэлеграм ніяк не адказаў на запады суда, на запыты пра тое, што трэба удаліць інфармацыю, але хочется нагадаць новую фотку робіць. Але хочется нагадаць, што Тэлеграму гэта не забараніла, калі на нас закінулі 50 скаргаў, адразу заблакаваць наш тэлеграм-канал «Першы гікаўскі», як мы, абосраныя, спрабавалі яго аднавіць. Курва. Да, канешне, гэта было вельмі жорстка для нас, вельмі. Мы столькі згубілі подписчиков. На той момант так. Аж 100 чалавек. Ну, слухай, для нас, тыпу, для нас 100 подписчиков, як і 100 слухачэй, гэта даволі шмат. На той момант у нас было на 200 подписчиков больше, чым зараз. Ну окей, да, факт. Вось, канешне, гэта ўсё максімальна непрыемна было. Як Тэлеграм не заблакавалі ў Расіі, як Тэлеграм не могуць заблакаваць до конца ў Кітаі і гэтак далей, так яго не атрымаецца заблакаваць у Гішпаніі. Ці што, гаспадарства, калі вы знаходзіцеся ў Гішпаніі і у вас больш кепска працуе Тэлеграм, просто ці усталюеце VPN, ці ў Тэлеграме ёсць просто афіцыйная функцыя просто дадаць VPN. VPN, да. Таму То так. Няма ніякай розніцы. Канешне, было б вельмі раз'ебна, калі б Тэлеграм у свой асабісты VPN туды дадаў і, напрыклад, калі ты набываеш сабе Тэлеграм Прэміум, у тебе з'яўляецца функцыянал просто включить VPN на ім. Это было просто максімальна круто, але выдаткі на гэта, канешне, аграменныя будуць, таму что там трафіку, ну, улічваючы, што у іх там колькі там, тыпу, 850 мільярдаў карыстачоў толькі ў Китае. Вось. Ён Кітай да сіх не заблакаваны. Не, ну, блядь, это Цікава. жарт. А. Вось, ну, тыпу, не, яны там да паўмільярда, яны перайшлі за паўмільярда гэтых ці за мільярд, я уже честно памятаючы, не памятаю просто. Мне падаецца, что Павел Дуров чэрпае сваю моц з карыстачоў Тэлеграму. Ты бачыў, як ён выглядае? Да, яшчэ 1 мільярд карыстачоў, яго адзін дадатковы кубік на прэсе. Як ведаеш, як у гэтага чорны мужик, які ўсё растлумачвае, як яго, здымаўся у «Брус усемагутны», Бога там граў. Нік Фьюрі. Ой, Морган Фріман. Да, Морган быў вельмі цікавы жарт у паднёва парке, тыпу: «Морган Фрыман, ну навошта табе гэта? Таму што калі я кожны раз нешта растлумачваю, мне з'яўляецца одна дадатковая веснушка». Вось у Павла Дурова тое ж самае. Так. Так, ну что, мы записали, мне здаецца, вельмі да халеры. Запорхаешься ты гэта монтировать. Другі тыдзень подряд. Так, запар. Запар. Да. Спадзяюся, што на наступным будзе тое ж самае. Так. Але не абяцаю, бо лайк, пять шер, ночей. Патреон, раем бабкам, дедам, котам, собакам, усім. Baldur's Gate 3 на беларускай У дзесьці описании. там у опісанні. Так. Все, давай. Цёмны лёс. Подписывайтесь на эти бороду. Так. Подписывайтесь на Гомзика. На Гомзика подписывайтесь, подписывайтесь на Вожика, на маленького подписывайтесь Зенона у Твиттере. на маленькага Давайте, да. Зянона, на усіх Відзік, на подписывайтесь. Жыццё Маліна, на Рудзі канал. На Беларусь, подписывайте. ой, Беларусь главного, на чай з малиновым На чай з вареньем. малінавым варэннем абавязкова подписывайте. На каго яшчэ подписывайтесь? Подписывайтесь на Малатка, подписывайтесь на Багему, подписывайтесь на Лепуса. Каго калісьці забылі прабачце, ну, просто. Я намагаюся ўсіх згадаць. Подписывайся на РГБ, подписывайтесь на каго яшчэ? Кто у нас яшчэ есть? На Камбэга і на мой родны Камбэга. гук. Ой, господи. І на кавучку Камбэг. кавярня, і заходзьце на Кінакіпу. Вось. На Белмуві таксама заходзьце. Так. Пачакай, гэта яшчэ не ўсе. Зніжка.сайт. Так, на мышыны пераклад подписывайтесь, на Музманю подписывайтесь. Я просто свои подписки открыл. Так, Багема уже казаў. Таксама подписывайтесь, новы прышпільны канал выйшаў у За келихом. Не, слухай, На Сандру таксама подписывайтесь. Яна, На на жаль, больш нічога не піша ў Твиттер, але я на яе падпісаны ў Інстаграме. На жаль. «Вальнадумства». Бля, да, дарэчы, падкаст «Вальнадумства» — гэта адзін з тых падкастаў, які мяне даволі моцна ўразіў у апошні момант, таму што хутчэй за ўсё гэта 100% не слухачы «Што за жыццё» і там умоўнага, ну вось нас тых часоў. Вось, але гэта максімальны працяг таго, што мы рабілі калісьці на «Што за жыццё». Ну так вось, на Орела подписывайтеся, на дзядулю, Короче, на калі вы Нарышкина даслухалі да сюда, подписывайтесь. Вы малайчына. На DevBy дзякуй, подписывайтесь. Дзякуй за мову. Ой, на Витик. Короче, на Витигло, на Технавуку я пайшоў подписывайтесь. піць вадзічку, а На ты Комикс Бай сканчвай. подписывайтесь. Потым стапані запіс. На Мова Хау подписывайтесь. На агучка кавярня была. Усяслав Пашкевич. Асабісты дзякуй Віталю Самсонаву за сяброўкі, сябры Тюб, за тое, што даў нам грошай на На святло. Міхася Іліна подписывайтесь таксама. Вось, слухайте Абсента, маму Рудзі я называў. Калі не называў, на Рудзі подписывайтесь. Короче, ўсё, на ўсіх подписывайтесь і на нас подписывайтесь, не забывайте. Ўсё, да пабачэння, все.